Помнікі прыроды мясцовага значэння з'явіліся ў сталіцы. Ганаровы статус надалі дрэвам, якім больш за 100 гадоў. Гэта і дубова-ліпавы парк ля Белай дачы ў мікрараёне Курасоўшына, ліпы ў Аляксандраўскім скверы, а таксама адзінкавыя сосны, клёны і нават таполі. На думку спецыялістаў, такіх дрэў у сталіцы значна больш. Зараз над іх пошукам працуе спецкамісія. Спецыялісты таксама распрацоўваюць і пэўныя рэкамендацыі па доглядзе за такімі жывымі помнікамі. Мы можем помочь им продолжать жить, проведя несложные мероприятия. Это по обработке этих ран антисептиками, за замазыванием, за краской, чтобы древесина в дальнейшем дальше не разрушалась. Работа определенно провести с дуплами. Это тоже несложно, потому что главное в дуплах это то, чтобы в них не попадали атмосферные осадки и не происходило гниение древесины, которая раскололась. Самый старый дуб столицы находится в микрорайоне Курасоўшына, побач чыгункай. До прикладу, вековые сосны живут у парку Горкага.